Ну, подыши самы раз. Тое, што я магу зрабіць на Беларусі тут, яно перавышае вартасць чысціні маёй біяграфіі, скажем так. Вось. Таму я зрабіў такі выбар. Лічу, што судзіць мяне могуць толькі чальцы маёй арганізацыі і тыя людзі, якія былі асуджаны разам са мной. Меня выпусцілі за паўгадзіны без всяких папярэджанняў. Я паспеў напісаць лісты родным у гэты дзень, паспеў, ну, адабедаць, а пасля просто, можно сказать, пинком под зад, як мага хутчэй, выдворили з калоніі. Збольша я хочу сказаць, што насельніцтва калоніі настроена апазіцыйна. Людзі выпісваюць незалежныя газеты, стараюцца слухаць Радыё Свабоду, выхватваць кожную вестачку з Волі. Все настроены негатыўна да Лукашэнкі, да таго, што адбываецца ў краіне. Таму, чым маглі, большасць, абсалютная большасць падтрымлівалі нас, палітычных зняволеных. Саннікава, і Ліхавіда, і мяне, і анархіста Арыневіча. Ну, адчувалася нейкая салідарнасць, падтрымка. Я лічу, што ў першую чаргу это не моя слабасць, то, што я падпісаў памілаванне, слабасць Лукашэнкі, таму што менавіта ягоныя паслугачы увесь час дамагаліся этого памілавання ад мяне і ад астатніх палітычных зняволеных. Кантактавалі з усімі, з Аліневічам мы ехалі па этапу, сидзелі ў каранціне. З Саннікавым сустракаліся некалькі разоў. Вельмі прыемны, інтэлігентны чалавек, не губляе сябе, не губляе прысутнасці духа. Ліхавід, ну, чалавек знаходзіцца на сваім шляху, на шляху радыкальнага змагання. Это вызывае павагу, безумоўна, кантактавалі з ім, стараліся дапамагчы, чым маглі. Пэўна, тэму я абавязкова возьму, таму што ўрэшце рэшт маю няскончаны медовы месяц. Вось. Я яго збольшага правёў у СІЗО КДБ. Але зыходзіць з палітычнага жыцця я ні ў якім выпадку не збіраюся. Я ні ў якім выпадку не змяніў свае пазіцыі, застаўся на тых жа самых прынцыпах, на якіх і быў, калі мяне саджалі ў СІЗО. Вось. І, канешне, пэўныя моманты, хутчэй тактычныя, былі перагледжаны, пераасэнсаваныя, але агульная мэта і агульныя задачы засталіся тымі самымі. І іх трэба будзе рэалізоўваць любой цаной. Турма навучыла, можа быць, большай веры, дала трошку мудрасці, абачлівасці, абачлівасці ў адносінах да людзей, у адносінах да свайго жыцця, да сваіх учынкаў і сваіх словаў. Ну, спадзяюся, што гэты урок пойдзе на карысць.